Один. Добрый вечер, дорогие сябры-сяброўкі. Мы подключаемся, чакаем літаральна хвілінку, пакуль все запусціцца, все падключацца. І напішыце, калі ласка, зараз, ці чуваць мяне, ці бачна. Окей? Так. А, Хаця б адзін каментар чакаю, і мы можам стартаваць. Так, ну, здаецца, гук ёсць, то можам пераходзіць да нашай лекцыі. Перад тым, як мы пачнем, я хачу зрабіць такую кароценькую уступную частку, але прагаварыць дужа важныя моманты. Это наша з вамі бяспека. Таму нагадваю, значыць, для тых, хто у Беларусі, каля ласка, не каментуйце нашыя соцсеткі, прызнаныя экстрэмісцкімі матэрыяламі. Таму просім вас не шэрыць публічна гэтае відэа, не ставіць лайкі і не пісаць каментары, асабліва калі вы в Ютубе падпісаныя пад вашым сапраўдным іменем. Для тых, хто не знаходзіцца ў Беларусі, вашы лайкі нам дужа патрэбныя для таго, каб гэтае відэа прасоўваць. Таму калі ў вас ёсць магчымасць зрабіць рэпост гэтага відэа, закінуць кудысьці в чат, паставіць лайк, напісаць каментар, каля ласка, зрабіце гэта. Гэта дужа нам дапаможа. Такіх умовах працуем, што дужа складана прасоўваць відэа, калі палова з вас не можа пісаць нам каментары і ставіць лайкі, але мы працуем, таму для тых, у каго ёсць магчымасць падзякаваць нашым лектарам за лекцыю, просім вас адправіць нам буську на нашым Buy Me a Coffee. Дасылаю спасылку в чат, таму у каго ёсць такая магчымасць, зноў-такі не з беларускіх карт, памятаем пра бяспеку, то будзем удзячныя вам за магчымасць падтрымаць нашу лектарку. Наша лектарка сёння гэта Валерія Чарнаморцева, віленская экскурсаводка, магістарка культурнай спадчыны. Яна сёння нам раскажа пра Івана Луцкевіча. Заўтра спаўняецца 145 гадоў са дня яго народзінаў, таму мы робім гэты эфір, робім гэтую лекцыю і трошкі паразмаўляем пра яго жыццё, розныя цікавосткі. Таму пішыце пытанні в чат. Валерія будзе адказваць напрыканцы. І таксама у нас сёння чакаецца госця, але пра гэта трошкі пазней. Валерия? Добрый день. День. Бачно, чутно? Шчыра ўсіх вітаю і чутно мяне? Так, чуваць, бачна. Перадаю тады слова і ўжо буду в чаце. Калі што, я буду включацца, але буду нагадваць в чаце, што варта пісаць пытанні і каментары. Всё, дзякую, Валерія, перадаю. Так, усіх шчыра вітаю і віншую з надыходзячым такім юбілеем. І, конечно, я не з'яўляюся, мякка кажучы, знаўцам менавіта Івана Луцкевіча, але я пісала
сцэнар дапамагала пісаць сцэнар вось кампаніі годна. У іх ёсць адмысловы выпуск і нават не адзін прысвечаны братам Луцкевічам, так што можаце паглядзець, хто яшчэ не глядзеў. Ну і мяне вот папрасілі акурат расказаць трошку асноўныя факты з жыцця Івана Луцкевіча. Ну і хто будзе ці ёсць у Вільні, магу запрасіць на экскурсію, прысвечаную Івану Луцкевічу. Планую ў гэтыя выходныя яе правесці. Ёсць адмыслова экскурсія, пакажу уласна адрасы, звязаныя з братамі Луцкевічамі. І таксама ў гэтым годзе нагадаю, што акрамя 145-й гадавіны Івана Луцкевіча, таксама увосень гадавіна выхаду першых двух афіцыйных газетаў, заснаваных ім, беларускамоўных газетаў. Гэта «Наша доля» і «Наша ніва». Трошку пазней да гэтага дойдзем, але спачатку вось уласна асноўныя факты з жыцця. Я літаральна паўгадзінкі займу у вас часу, а пасля сапраўды далучыцца шаноўная наша госця, больш глыбокая знаўца, якая зможа распавесці вельмі цікавыя рэчы і больш падрабязныя рэчы, прысвечаныя Івану Луцкевічу. Не буду пакуль што раскрываць сакрэт, дачакайцеся. Такім чынам, Іван Луцкевіч паходзіць з шляхецкага роду. Між іншым, гэты шляхецкі род, герб навіна, мае татарскія карані. І ягоны бацька Ян Баліслаў Луцкевіч, ён быў прафесійным вайскоўцам, але пасля стаў чыгуначнікам. І дзякуючы працы бацьку, Яна Баліслава, Іван і Антон Луцкевічы, браты Луцкевічы знакамітыя, яны нарадзіліся у незвычайным месцы. Вось калі я праводжу экскурсіі, то мала хто ведае, што браты Луцкевічы не нарадзіліся ў Беларусі, яны нарадзіліся ў Шаўлях. Шаўлі па-беларуску гэта горад у Літве, які мае вельмі шыкоўны касцёл, старажытны 400-гадовы касцёл Петра і Паўла, дзе уласна і быў хрышчаны Ян Герман Луцкевіч, менавіта так яго назвалі пры нараджэнні і пры хрышчэнні. Якраз такі у Віленскім беларускім музеі ёсць копія, можна паглядзець копію метрыкі касцельнай з запісам пра яго нараджэнне. Нарадзіўся ён па старым стылі 28 траўня, па новым стылі 9 чэрвеня 1891 года. Менавіта чаму у Шаўлях? Таму што бацька Ян Баліслаў працаваў на Любава-Роменскай чыгунцы ў гэты час. Ён пераехаў з усёй сям'ёй. Сям'я на той момант у Яна Баліслава, я трошку вярнуся назад, ўжо была другая жонка. Ад першага шлюба ў яго засталося две дачкі старэйшыя, сёстры, вось вы бачыце, Станіслава і Марыя Алоізій. І таксама у версіі вы бачыце, нарадзілася яшчэ акрамя Івана, вось тут вы бачыце яшчэ маленькую сястру Вікторыю, якая, на жаль, не дажыла памерла ў маленстве. І якраз Ян Герман Луцкевіч быў першым, скажем так, мужчынскім нашчадкам вось гэтага роду шляхецкага Луцкевічаў. І яшчэ, нагадаю, уже сёння не гэтая тэма, але праз 3 гады тут жа народзіцца і тут жа будзе хрышчаны
у 1894 годзе ягоны малодшы брат знакаміты Антон Луцкевіч. Далей мы пераязджаем, можна сказаць, на чыгунцы пераязджаем у уласна Лібаву, Лііпая цяперашняе, у Латвіі, куды пераехаў з сям'ёй, ужо падросшай сям'ёй, Ян Балеслаў у 1887 годзе, і ў 1890 годзе Янка Луцкевіч пайшоў у гімназію, знакамітую мікалаеўскую гімназію. Вось я некалькі гадоў таму знайшла гэты дом, вот бачыце, нават фотаздымкі змагла зрабіць. Зараз там нядаўна была адна наша знаёмая, кажуць, ужо ўсё перагароджана, не падысці. Я вось падышла, паглядзела, вельмі шмат шыльдаў, ну, конечно, пра братоў Луцкевічаў, што яны тут вучыліся, шыльды няма. А між тым, менавіта тут, у Лібаве, пазней туды ж паступіў на нейкі час і Антон, якраз ён і згадваў, што менавіта тут пачалася такое нацыянальнае самавызначэнне Яна Луцкевіча, таму што тут вучыліся прадстаўнікі шматлікіх нацыянальнасцяў. Яна была даволі вядомая, гэтая мікалаеўская гімназія, тут вучыліся і палякі, і латышы, і літоўцы, і габрэі, ну, расейцы, безумоўна, таму што гэта была расійская імперыя, і былі нават міжнацыянальныя канфлікты. У гэтай сітуацыі Ян Луцкевіч абраў для сябе уласна літоўскую суполку, вельмі шчыльна з імі сябраваў. Гэтай суполкай, ну, як бы апекаваўся адзін з такіх літоўскіх старэйшых, скажем так, ну, нацыяналістаў, які, на жаль, вот, ну, не згадаю зараз прозвішча, але які, ну, скажем, які уласна заразіў Івана Луцкевіча, от першы такія семя такога цікавосці пасеяў адносна ягонага захаплення ўсяго жыцця, адносна збірання старажытнасцяў. Зараз я вось так адкрыла, зараз гляну. Йонас Амбразайціс, вось гэты такі стары рэвалюцыянер, і уласна Іван Луцкевіч з аднаго боку захапляецца такімі, фармуецца ягоны светапогляд, а з другога боку вось ягонае самае асноўнае захапленне. І Іван Луцкевіч разумее, што ён не літовец, не латыш, не паляк і не расеец, не габрэй, што ён беларус, і што беларусы маюць права, так як і літоўцы і латышы, на сваю уласную мову, на сваю уласную культуру, і менавіта тут вот ён усвядомлівае сябе, як кажуць, беларусам. Дарэчы, у 95 годзе вся сям'я Луцкевічаў пераязджае ў Менск, дзе Ян Балеслаў неўзабаве памірае. Дарэчы, Ян Балеслаў пахаваны на знакамітай менскай кальварыі, так? Але Іван яшчэ на 2 гады адзін застаецца вучыцца ў гэтай гімназіі, і толькі ў 97 годзе маці забірае яго ў Менск і паступае ўжо ў 5 клас менскай
губернскай гімназіі, дзе разам з Антонам яны ўжо не проста усведамляюць сябе беларусамі, а яны ўжо пачынаюць ствараць першую беларускую суполку студэнцкую, ну, дакладней, гімназічную. І тут у гэты час Іван Луцкевіч знаёміцца яшчэ з двумя важнымі для яго людзьмі. Гэта знакаміты беларускі такі паэт Карусь Каганец, Казімір Кастравіцкі, а таксама ён і паэт, і мастак, і такі грамадскі дзеяч, можна сказаць, а таксама знаёміцца з краязнаўцам, калекцыянерам Генрыхам Татурам, які, уласна, яшчэ больш паўплываў на Луцкевіча, які ўжо на той момант нават ужо пачаў ствараць калекцыю, пачаў, напрыклад, манеты збіраць. Уласна, вось у ягоным такім захапленні, якое і будзе далей такім асноўным такім, захапленнем яго жыцця, і не толькі захапленнем. Насамрэч, трошку далей тады распавяду, так, зараз як тут пераключыцца. Прабачце, я тут трошку блытаю ўсё пераключэнне. Ага, вось, так, ёсць. Вось гэта ўжо 902 год, Менск, уласна, тут вось злева вы бачыце маці Зоф'ю Лычкоўскую з сынамі ды іншымі сваякамі. Зверху вы бачыце справа Антон, Івана, спадзяюся, вы ўжо пазнаяце. І, дарэчы, Зоф'я Лычкоўская, яна уладальніца, дакладней, дачка уладальніка маёнтка, якога вы ведаеце ў сувязі з іншым, я думаю, што вы нават былі ў гэтым маёнтку, хтосьці быў, хтосьці яшчэ не быў. Это маёнтак Ракуцёшчына, звязаны з імем Максіма Богдановича, но менавіта туды яго адправілі менавіта браты Луцкевіча. Пра гэта трошку пазней. Уласна, 902 год – гэта год заканчэння гімназіі Іванам Луцкевічам, і ён адпраўляецца пасля заканчэння гімназіі, ён адпраўляецца ў Піцер. На той момант іншага універсітэта бліжэйшага не было. Віленскі універсітэт зачынены ўжо больш як 70 гадоў, і таму усе маладыя людзі, якія хочуць атрымаць вышэйшую адукацыю, вымушаныя ехаць у Піцер. І там ён паступае на юрыдычны, адразу на два факультэты. На юрыдычны факультэт, на якім, дарэчы, калісьці вучыўся Каліноўскі, і таксама, уласна, паступае адначасова на такі, там не факультэт, археалагічны факультэт ці мастацтвазнаўчы, дзе ён акурат хоча рэалізаваць, хоча набрацца ведаў па сваёй вось гэтай, сваім гэтым захапленні. Так? І, дарэчы, праз нейкі час ён нават атрымлівае стыпендыю, і ў яго атрымліваецца паехаць у Вену. Але перад Венай здараецца іншая вельмі такая сумная і важная для Івана падзея, для ўсяго яго далейшага жыцця, якая скараціла яго жыццё нашмат. Ён удзельнічае ў 903 годзе, удзельнічае у першамайскіх такіх студэнцкіх забурэннях і трапляе на некалькі месяцаў у сумна знакамітыя піцерскія кресты. То есть ён арыштаваны, і там у гэтай турме ён падхоплівае сухоты, якія, уласна, і
скарачаюць нашмат яго жыццё. Але уласна, ну, да Вільні трошку пазней дойдзем. Я тут трошку не дарабіла прэзентацыю, яшчэ раскажу трошку пра Вену. У Вене ён знаёміцца з украінскімі нацыяналістамі і нават знаёміцца са знакамітым такім вельмі важным чалавекам для ўкраінскага відроджання, для украінцаў, гэта мітрапалітам Антоніем Шептыцкім, уніяцкім мітрапалітам, які фактычна з'яўляецца духоўным лідарам на той момант украінцаў. І нават на нейкі час ён завітвае ў Львоў да яго, і пасля ён вельмі так захапляецца уніяцтвам, па-першае, і ён пачынае з ім супрацоўнічаць у кантэксце стварэння музея. Ён дасылае у Львов пасля увесь час розныя экспанаты. Некаторыя дораць, некаторыя за плату, калі яны надта дарагія. І нават гэта прыводзіць да стварэння беларускага аддзелу у львовскім гэтым музеі, створаным пры, так сказаць, духоўнай апекунстве мітрапаліта Шептыцкага. Так што прывітанне ўсім ва Львоў, хто пойдзе ў музей, можаце шукаць, хто зможа, беларусам Украіны. І пасля на нейкі час вяртаецца ў Піцер, каб скончыць адукацыю, але надыходзіць 905 год, надыходзіць рэвалюцыйная сітуацыя, ён вяртаецца ў Менск, але ненадоўга, таму што яшчэ ў Піцеры ён знаёміцца з эсэрамі, ён нейкі час далучаецца да эсэраў, а пасля стварае сваю нашу беларускую партыю. Спачатку это была называлась рэвалюцыйная грамада, пасля беларуская сацыялістычная грамада. І уласна трошку адыходзіць ад эсэраў, но тым не менш ён знаёмы з сёстрамі Ізмайловіч, і гэта вызначае пэўны шлях яго, таму што я думаю, што вы чулі пра курловскі расстрэл 905 года у Менску на вакзале, так? І пасля эсэры акурат пастанаўляюць забіць гэтага губернатара Курлова, і Іван Пуліхаў, сёстры Ізмайловіч рыхтуюць замах, на жаль, які правальваецца. І ў сувязі з гэтым замахам на братоў Луцкевічаў абодвух пачынаецца такое паляванне паліцыйнае, і яны вымушаныя бегчы. Вельмі знаёмая сітуацыя, правда? Но яны бягуць у Вільню, збягаюць з Менску, але Вільня тады ўсё яшчэ расійская імперыя. І яны вымушаныя жыць на нелегальным становішчы у Вільні. Пад псевданімамі, напрыклад, Іван Луцкевіч у тым ліку карыстаўся псевданімам Іван Мілешка, а Антон Луцкевіч псевданімам Антон Навіна, то есть герб, так? І вось здараецца вельмі цікавая гісторыя, якраз 120-гадовай даўніны. Браты Луцкевічы, якія знаходзяцца на нелегальным становішчы, таксама Алаіза Пашкевічанка, цётка, таксама знаходзіцца на нелегальным становішчы пасля 905 года, дзе яна так на ўсіх мітынгах выступала першай асобай. Яны прымудраюцца адкрыць у Вільні першую легальную афіцыйную беларускую газету.
То бок людзі, якія знаходзяцца на нелегальным становішчы, адкрываюць легальную газету. Як гэта ім удаецца? Іван Луцкевіч, ён быў вельмі харызматычным чалавекам, ён мог пераканаць шмат каго ў шмат у чым. І вось ён знаходзіць свайго цёзку, такога віленскага мешчаніна Івана Туркенеса, якому ён даводзіць, што першая беларуская афіцыйная газета на беларускай мове, яна будзе вельмі цудоўным гешэфтам, будзе цудоўным мерапрыемствам з пункту гледжання атрымання даходу. І сапраўды так, 1 верасня 1906 года, калі з'яўляецца першы нумар газеты «Наша доля», уласна, яе проста размятаюць. Але яна вельмі такая, скажем так, радыкальная. Яна, дарэчы, з'яўляецца друкаваным органам беларускай сацыялістычнай грамады. І з 6 нумароў, якія выйшлі нашай долі, 4 былі канфіскаваныя, а 7 нават не пабачыў свет, ён быў рассыпаны ў наборы. Канешне, гэта, можна сказаць, правал. Дарэчы, гэты самы Іван Туркенец замест гешэфту, замест прыбытку атрымлівае, мусіў бы сесці, атрымлівае арышт, але не хвалюйцеся, ён паспеў збегчы. Ён такі збег у правільным накірунку Аўстра-Угорскай імперыі, хутчэй за ўсё, дарэчы, у Кракаў збег. Але браты Луцкевічы не пакладаюць рук, не засмучаюцца, і ўжо праз 2 месяцы у лістападзе выходзіць першы нумар легендарнай газеты «Наша Ніва». Так, «Наша Ніва», якая фактычна стварае усю беларускую, стварае Беларусь, можна сказаць. Стварае беларускую інтэлігенцыю, стварае беларускую, друк, культуру. Там пачынаюць друкавацца самыя вядомыя для нас у тым ліку першыя беларускія знакамітыя паэты. Уласна, браты Луцкевічы паспрыялі стварэнню эліты беларускай, таму што яны апекаваліся Янкам Купалам, якога яны запрашаюць у Вільню у рэдакцыю, але яны яго яшчэ уладкоўваюць у бібліятэку Барыса Даніловіча, і ён там атрымлівае нармальную зарплату, адрозненне ад нашай Нівы, у якой часта не хапае грошаў. Яны апякуюцца, як я ўжо казала, Максімам Богдановичам. Яны таксама яго запрашаюць у Вільню. Пасля таго, як ён сканчае, вы памятаеце, што ён в Ніжнім Новгарадзе, а пасля в Ярослаўле жыў. Ён дыстанцыйна піша свае абразкі, свае творы, свае вершы у нашу Ніву. І пасля браты Луцкевічы яго запрашаюць у Вільню, але ў Вільні Богданович, які таксама хворы на сухоту, жыць не можа, і яны яго адпраўляюць да свайго дзядзькі ў Ракуцёўшчыну. Знакамітае ракуцёўскае лета, самый плённы, лічыцца самы плённы перыяд творчасці Максіма Богдановича. Яны ж запрашаюць Максіма Гарэцкага, яны ж запрашаюць Якуба Коласа, Канстанціна Михайловича Міцкевіча, так? Які нейкі час адказвае за літаратурны аддзел у нашай Ніве. То бок, бачыце, наша Ніва стварае проста браты Луцкевічы менавіта. У першую чаргу, конечно, Іван, як ідэолог, они ствараюць беларускую інтэлігенцыю. Але ж, як наша Ніва, як яна фінансавалася? І вось тут акурат трэба згадаць, што робіць Іван Луцкевіч, акрамя нашай Нівы, акрамя такіх іншых беларускіх праектаў. Ён займаецца тым, чым займаўся з 3 класа. Ён
займаецца пошукам артефактаў, старажытнасцяў, папаўненнем сваёй калекцыі. Дарэчы, ёсць згадка, што для выпуску нашай долі ён прадаў калекцыю сваіх манет. Вот. І ён збірае старажытнасці, ён кажуць, што ён ведаў 10% беларусаў, ён ведаў у твар. І палову Вільні дакладна ён ведаў. Ён увесь час бегае, сустракаецца з людзьмі, якія дапамагаюць яму шукаць, ці прадаюць, ці даюць інфармацыю, шукаць нейкія артефакты. Да яго звяртаюцца антыквары, да яго звяртаюцца людзі, якія, калекцыянеры і іншыя, па парады, па экспертную ацэнку. Ён штосьці выкупае, штосьці там, можа быць, дапамагае адрэстаўраваць. І тое, што звязана з Беларусю альбо з Вялікім княствам літоўскім, як папярэднікам Беларусі, беларускай нацыянальнай ідэі, ён пакідае сабе в калекцыю, а тое, што не звязана, ён перапрадае па нармальным кошце, і вот за гэтую маржу фактычна ён утрымлівае нашу ніву. Конечно, гэта не пастаянны даход. Дарэчы, ёсць сведчанне, што ён проста адрывае ад сябе. Нават падчас Першай сусветнай вайны, калі ўжо быў, можна сказаць, прям не зусім голад, но было вельмі складана з прадуктамі. Ягоная пакаёўка дала яму грошы, каб выкупіць нейкую там сала нейкае хатняе. Это вельмі такі важны прадукт на той момант. А ён замест гэтага выкупае нейкі артефакт вельмі важны. Вот. Ён вельмі рызыкуе, напрыклад, ён нелегальна, каб выкупіць статут Вялікага княства, ён нелегальна пераходзіць мяжу в Краков ездзіць. Ён па Беларусі вельмі шмат ездзіць. І такім чынам стварае сваю калекцыю, якая ў будучым стане калекцыяй Віленскага беларускага музея імя Івана Луцкевіча. Так, што у нас далей? Рэдакцыя нашай нівы, я ўжо пра гэта расказала. Наша ніва, дарэчы, я кажу, праводжу экскурсію, я ведаю 7 адрасоў у Вільні нашай нівы, адзін дом не захаваўся. Чаму яна так часта пераязджае? Таму што грошай не хапае, бракуе. Але каб знайсці грошы, ён шукае, як мы зараз бы казалі, спонсараў, мецэнатаў. Напрыклад, звяртаецца да знакамітай Магдалены Радзівіл, якая не толькі нашу ніву фінансуе, але і дапамагае выдаваць кніжкі беларускія таго ж самага Максіма Богдановича, знакаміты вянок. Акрамя гэтага, пра гэта яшчэ трошку пазней, яшчэ можна згадаць, што Іван Луцкевіч знаходзіць у вёсцы 40 татар знакаміты Аль-Кітаб. Памятаеце, я казала, што ён нашчадак татарскага роду, і, дарэчы, менавіта гэты Аль-Кітаб — это адзіны, можна сказаць, можа быць, мяне паправіць пазней, но што это адзіная такая вядомая навуковая праца Івана Луцкевіча, і да гэтага часу усе, калі згадваюць пра татараў у Вільні, калі ідуць нейкія навуковыя нейкія мерапрыемствы, вельмі часта, можна нават на літоўскай мове, ён перавыдадзены, згадваецца менавіта Аль-Кітаб Луцкевіча, так і называецца. Аль-Кітаб — гэта кніга татар, якая тлумачыць Каран, але тлумачыць яго на мове, фактычна старабеларускай мове, якая напісаная арабскай вяззю. Дарэчы, мовазнаўцы кажуць, што менавіта арабская вязь у 16 стагоддзі больш адпаведна перадавала
там былі адмысловыя літары створаныя, адпаведна перадавала гучанне беларускай мовы, чым нават кірыліца. Вось больш дакладна перадавала. Вот. Ну і вось гэты кадр вельмі важны, ну, для мяне вельмі важны. Я найперш, можа быць, і нават экскурсію сваю будую на ўспамінах Юльяны Мэнкі. У 1915 годзе Луцкевіч сустракаецца ў Вільні са сваёй будучай нарачонай Юльянай Мэнкі. Дзе ён сустрэўся? Адрэсу пакажу пры сустрэчы, запрашаю на экскурсію. Знакамітая такая адрэса Віленская, 33. На жаль, гэты дом уже не існуе, але я пакажу яго. Некаторыя кажуць, што там быў чырвоны штраль, але не. Там была менавіта знакамітая кватэра братоў Луцкевічаў, дзе вось ён сустракае сваю каханую, свой лёс. Але, на жаль, не атрымліваецца, ну, не паспяваюць яны стварыць сям'ю, таму што ён з аднаго боку ён хворы на сукот, а з іншага боку ён усе свае сілы аддае на беларушчыну. Вось Юльяна Мэнкі пакінула цудоўнейшыя ўспаміны пра Івана Луцкевіча, вельмі раю іх пачытаць. Яны вельмі і змястоўныя, і вельмі кранальныя. Вот. І дзякуючы Юльяне Мэнкі я, напрыклад, некаторыя адрасы даведалася, вось, віленскія, нават шукала іх і пыталася ў знаўцаў, яны казалі трошку іншае, але вось дзякуючы Юльяне Мэнцы я, напрыклад, так, зараз вот у нас наступны кадр, ну вот гэта вельмі прыгожы фотаздымак, яны на адпачынку, Бельмонт пад Вільняй, вельмі цудоўнае месца, вельмі раю ўсім абавязкова пабыць. Вот. І Юльяна Мэнкі, яна віленская немка. І яна, калі надыходзіць час Першай сусветнай вайны, калі прыходзяць немцы, яны аўтаматычна скасоўваюць усё, што, ну, фактычна, усе газеты скасоўваюцца, усё. І все трэба пачынаць наноў, так? І вось Юльяна Мэнкі, яна якраз дапамагае Івану Луцкевічу і віленскім беларусам наладзіць сувязь з нямецкай адміністрацыяй, і нямецкая адміністрацыя дазваляе адкрыць наноў газету, правда, это уже не наша Ніва, а газета «Гоман», дазваляе адкрыць першыя беларускія школкі, і для школак патрэбныя настаўнікі. Адкрываюцца настаўніцкія курсы, вот вы бачыце, у 1916 годзе, у 15 яшчэ нават адкрываюцца школкі гэтыя, і у 1918 годзе, ну, трошку да, тут я поставила, ну, может быть, я так вот, скажем, пакуль што хацела пра... ну, напэўна, няма, ладно. Карацей, у 1919 годзе, напрыканцы жыцця, адкрываецца Віленская беларуская гімназія. Вот. А гэта вот Віленская беларуская канферэнцыя. Знакамітая Віленская беларуская канферэнцыя, вот я акурат шукала адрас гэтай канферэнцыі і знайшла, дзякуючы Юльяне Мэнкі. Гэтая канферэнцыя фактычна гэта такі адлюстраванне таго, што адбывалася ў Менску. Справа ў тым, што Першая сусветная вайна, яна падзяліла Менск і Вільню. Вы памятаеце, што некалькі гадоў фронт Першай сусветнай вайны стаяў пад Смаргонню, так? І не было магчымасці віленчукам, беларусам прыехаць у Менск і з Менску прыехаць у Вільню. І калі адбываецца першы ўсебеларускі з'езд, які разагнаны бальшавікамі, і калі ствараецца Беларуская народная рэспубліка, пішуцца першыя две ўстаўныя граматы, браты Луцкевіча не могуць далучыцца да гэтай, яны
яны ў Вільні. Таму ў Вільні яны збіраюць усіх беларусаў на знакамітую беларускую канферэнцыю ў Вільні 25-27 студзеня. Вот я знайшла гэты адрас, я пачынаю якраз экскурсію з гэтага адрасу на цяперашнім праспекце Гедэміна, вось, дзе адбывалася гэтая канферэнцыя. І канферэнцыя як бы яна вызначае, што ёсць з аднаго боку яна падтрымлівае сувязь з літоўскімі адраджэнцамі, якія ў хуткім часе абвесцяць сваю незалежнасць, знакамітыя сігнатары, яны сябруюць з імі, у тым ліку браты Луцкевічы. А з другога боку все-таки яны разумеюць, што патрэбна абвяшчаць незалежнасць. І ствараецца Віленскі беларускі камітэт, які, як толькі становіцца магчымым, як толькі фронт Першай сусветнай вайны перасоўваецца, немцы бяруць Менск, і вось паміж другой і трэцяй уставной граматай браты Луцкевічы, у іх разам з там цэлая дэлегацыя выбраная, мусіць ехаць у Менск, правда, даязджаюць не все. Ластовскі, напрыклад, не паехаў, не знаю чаму. Самае галоўнае, што прыязджаюць браты Луцкевічы. Дарэчы, яны едуць з Вільні ў Менск, яны едуць на цягніку без шыбаў. А Іван Луцкевіч уже моцна хворы на сухоты. Вось, і яны прыязджаюць у Менск напярэдадні 25 сакавіка, і з 24 сакавіка збіраюць вось гэтую пашыраную раду БНР на Серпуховской 9, цяперашняга Валадарскага. Вось, і цэлую ноч пераконваюць віленчукі, пераконваюць менчукоў, што трэба абвяшчаць незалежнасць. Я думаю, што гэтаму паспрыяла таксама якраз такі абвяшчэнне незалежнасці літоўцамі напярэдадні за месяц перад гэтым. І адбываюцца розныя там срачы, як бульбасрачы, як кажуць. Хтосьці сварыцца, хтосьці сыходзіць. Цэлую ноч, карацей, адбываецца гэтыя дэбаты, і з першымі промнямі сонца все-таки Луцкевічы пераконваюць, у першую чаргу Іван, конечно, харызматычны, так, пераконваюць менчукоў, што все-таки настал гэты гістарычны момант і трэба абвесціць незалежнасць. Яны з першымі промнямі сонца яны галасуюць за незалежнасць, і пасля разыходзяцца, і ўжо Антон Луцкевіч піша першую уставную грамоту. Вот, як сведчыць Юліана Мэнкі, Іван быў такім натхняльнікам, а Антон быў больш такім, ну, не той каб сакратаром, но ён больш уседлівы быў, ён вось, калі трэба было нешта напісаць, то гэта быў Антон. Калі трэба было кагосьці пераканаць, натхніць, то гэта быў Іван. Вось яны ў такім тандэме працавалі. Ну, дарэчы, я вам, конечно, забыла сказаць, што быў яшчэ трэці брат, Стэфан Луцкевіч. Трэці брат стаў, які нарадзіўся ў Любаве, малодшы брат. Ён стаў урачом, і ён выратаваў у 1930 годзе, ён выратаваў Янку Купалу, Івана Дамінікавіча Луцевіча, пасля таго, як ён зрабіў сабе харакірі. Можа быць, чулі вы гэтую гісторыю. Ну вот, такім чынам браты Луцкевічы, без братоў Луцкевічаў, без першую чаргу без Івана, конечно, ну і без Антона, не было б 25 сакавіка, не было б абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі, якія мы святкуем, якое сталі святкаваць беларусы адразу, не чакалі там 100 гадоў. Вось, і магчыма, як ужо нават, па-мойму, цяперашнія гісторыкі савецкай Беларусі, так сказаць, РБ сведчаць, што афіцыйныя, так сказаць, гісторыкі сведчаць, што без БНР, магчыма, не было б ССР, адпаведна, не было б хаця б фармальнай незалежнасці Рэспублікі Беларусь.
Вот. Ну і ўласна беларускі музей Івана Луцкевіча, я пра яго расказваць нават не буду, таму што ну просто скажу, што з гэтай самай калекцыі, якую ён збіраў усё жыццё, ён стварыўся гэты музей, таму што адкрыю зараз вам сакрэт, што у нас запрошаная цяперашняя дырэктарка цяперашняга беларускага музея імя Івана Луцкевіча ў Вільні, Людвіка Кардзіс, яна, можа быць, вам трошку распавядзе, ну, паглядзім. Але я хачу распавесці апошняе, уласна. Гэта тое, што ў 19 годзе Іван Луцкевіч ужо не можа фактычна хадзіць, ён ужо ляжыць, і ён ужо моцна ўжо на апошняй стадыі знаходзіцца ягоная хвароба. Ён яшчэ паспявае адкрыць Вільнюскую беларускую гімназію ў лютым 1919 года, а пасля Юліяна Мэнкі пераконвае яго разам з яе малодшай сястрой, якая таксама хворая на сухоты, паехаць у Закапане. Но урачы папярэджваюць, што гэта будзе шлях у адзін бок. І сапраўды Іван Луцкевіч у жніўні 1919 года памірае у Закапанах. Ён, дарэчы, знаходзіцца на лячэнні ў знакамітым санаторыі Длускага, якім кіруе жонка Длуска, это сястра Марыі Складоўскай-Кюры, вельмі знакаміты санаторый. Мы, дарэчы, яго наведалі ў гэтым годзе, знайшлі гэты санаторый. І яго хаваюць у Закапаныя на могілках новых, якія цяпер такія знакамітыя вельмі. Але, ну вось вы бачыце крыж, які быў у 1920 годзе, але, на жаль, магіла, Закапаныя беларусы на той момант, конечно, былі, дарэчы, Казімір Сваяк вельмі часта быў у Закапаных, таксама з той жа самай хваробай лячыўся, але пасля Другой сусветнай вайны магіла губляецца, і ў 1963 годзе на месцы пахавання Івана Луцкевіча хаваюць іншую жанчыну. У 90-х годах, у 91-м годзе знакаміты наш гісторык беластоцкі Олег Латышонак знаходзіць гэтую магілу, але перапахаванне ці немагчымае, ці проста бярэ зямлю з гэтай магілы, і адбываецца перапахаванне знакамітым кінатафе на Росах братоў Луцкевічаў. Я спадзяюся, шмат хто ведаў і нават быў на Росах, але гэта не магіла, гэта кінатаф, прычым кінатаф як Івана, так і Антона Луцкевіча, таму што Антон загінуў на перасылцы, ён быў арыштаваны ў 1939 годзе НКВД і вывезены ў Менск, там асуджаны і не даехаў да ГУЛАГу ў 1942 годзе. Тут, дарэчы, яшчэ старая такая, 46-й год. А на кінатафе Івана Луцкевіча напісаныя словы, якія пакінула Юліяна Мэнкі. Ён фактычна памірае ў яе, можна сказаць, на руках. Яна прысутнічае пры ягоных апошніх днях. Вельмі, кажу, раю пачытаць яе ўспаміны, вельмі шчымлівыя. Ён вельмі шкадуе, што не змог знайсці часу і не змог з ёй ажаніцца. І менавіта яна кажа гэтыя словы, што патрэбна перавесці прах Івана ў Вільню і дапісаць як старажытныя хрысціяне пісалі: «Ты жывеш, Іване, ты жывеш». Гэта словы Юліяны Мэнкі. На гэтым я хачу перадаць, калі спадарня Людвіка з намі, перадаць ёй слова, і дзякуй за ўвагу. Дзякуй, Лера. Падключыцца зараз да нас Людвіка, але, Лера, адзін каментар быў в чаце. Можаш, калі ласка, адказаць?
Запытывалі Юліяна Менке, хіба не нямецкае прозвішча? Так, яна немка, я ж это сказала, што яна была віленскай немкай. Мгм. І бацька яе прыехаў, дарэчы, яшчэ па-моему з Беласточчыны. Бацька яе займаўся такой, гандляваў і вырабляў мясныя прадукты, быў даволі заможным, вельмі, але яна была калегай Івана, яна была мастацтвазнаўца, яна таксама вучылася ў Піцеры. І вось менавіта як мастацтвазнаўцу, як калегаў іх і пазнаёміла старэйшая сястра. Кажу, вельмі ўсіх адсылаю чытаць успаміны Юліяны Менкі. Можа быць, я нават пасля у каментары да відэа дам спасылачку. Вось такім чынам адно пытанне было ці яшчэ нешта? Адно было пытанне. Так, Ну тады так. давайте подключым. Я трошку перабрала, я спадзявалася трошку менш часу, але як звычайна захапілася. Так, спадарня Людвіка. Чуваць вас. Так, у вас выключана камера. Ну, я, здаецца, яе О, ўключыў. все, включили. Так, так, Прывітанне. так. Вітаю. Я хацела падзякаваць Валерыі за вельмі змястоўную гэты ельны даклад, але у мяне ёсць адно маленькае удакладненне. На жаль, гэта ўжо пачала версія гуляць, наша Ніва надрукавала гэта. Той здымак на адпачынку, гэта не з Юліянай Менкай, гэта зусім іншая дзяўчына. Юліяна Менкі вось на гэтым фотаздымку можна нават проста візуальна параўнаць рысы. Яна ўнізе з сваёй сястрой Ляляй, і там зусім няма падабенства з той жанчынай, з той дзяўчынай. Мне той здымак вельмі падабаецца, там такі вясёлы, разняволены Іван Луцкевіч. Але, на жаль, гэта хтосьці, трэба яшчэ устанавіць, з кім ён, але это дакладна не з Юліянай Менкі. Што я хацела бы сказаць пра Івана? Я не ведаю, ці была бы Беларусь, каб не было бы Луцкевічаў. Ці было бы вось столькі зроблена намаганняў і як бы двумя асобамі, Іванам і Антонам. Зразумела, што было безліч яшчэ іншых людзей, але ўсё ж такі Іван быў асноўны ў гэтай у сваім гэтых памненні. Гэта чалавек, который бачыў мадэль Беларусі, і ён працаваў проста літаральна па ўсіх накірунках. Ён разумеў, што без адукацыі нічога не будзе. Таму і была створана Віленская беларуская гімназія, якраз дзякуючы ягоным намаганням. Без прэсы таксама нічога не будзе. Таму была наша доля створана і наша Ніва. Калі б не было бы Івана і Антона і нашай Нівы, я не ведаю, ці быў бы Максім Богданович. Можа, ён бы не пісаў бы па-беларуску, так? Бо мы ведаем гэтыя ягоныя словы. Як ён быў узрушаны, калі ён там пайшоў рэдакцыю нашай Нівы, якая знаходзілася на рагу сённяшняй Завальнай і вуліцы Каліноўскага. І Янка Купала той же, і ўсе іншыя класікі. То есть гэтыя людзі, яны зрабілі вельмі шмат для Беларусі. Я думаю, што яны ён ўсё гэта і зноў жа там і зборы гэтых музейных, гэта ўсё вот як бы стварэнне для агульнага вот для народа. І ён думаў не толькі, мне здаецца, важна, што пра Беларусь, што гэта нейкая там частка расійскай імперыі, правінцыя, а гэта ёсць паўнавартасная еўрапейская нацыя. І гэта было яго адным такім самым, мне здаецца, важным для нас сённяшніх. Так? Я думаю, што вы шмат чулі пра Івана Луцкевіча, і мне проста хацелася расказаць такі факт, пра который яго як бы не пішуць, але я заўсёды літоўцам кажу, што вы нам вінаватыя, літоўцы беларусам. Бо ёсць такая гісторыя, што Іван Луцкевіч сябраваў з бацькам літоўскага адраджэння Йонасам Басанавічусам,
і яны жылі побач. Ён Басанавіч таксама жыў на вуліцы Віленскай, і аднойчы Іван зайшоў да яго, а тады ж не было цэнтральнага ацяплення, былі печкі, которые паліліся там дрывамі і вуглем, і ён Басанавічус быў просто непрытомны ад учадзіўшыся было. Это калі маладое пакаленне слухае, то у печках, калі не дагарэўшы у ей там узмесціва вугаль ці чым там палілі ў тыя часы і закрываюць юшку, то такі рабіўся эфект, калі чалавек мог просто памерці. І Іван Луцкевіч, бачачы стан Йонаса Басанавічуса, выцягнуў яго, адкрыў акно на паветры, такім чынам выратаваў яму жыццё. Таму хто ведае, калі б не Іван Луцкевіч, як бы сталася б з літоўскай незалежнасцю, таму што Йонас Басанавічус быў адзін з тых, хто ў 1918 годзе абвесціў незалежнасць Літвы. Але гэта такі як бы жарт, конечно. Цікавы таксама факт, мне здаецца, калі вы будзеце на Росах, знайдзіце магілу Абразавічуса, там настаўніка і Івана Луцкевіча, таму што ён пахаваны на Росах, і вельмі сімвалічна сёння, што там Івана кенатаф, а настаўніка сапраўдная магіла. Што б мне яшчэ нешта хацелася сказаць такого пра Івана. Я таксама вельмі першы раз, калі прачытала ўспаміны Кветкі Вітан, я была вельмі імі захопленая, но мне здаецца, гэта у беларускай мемуарыстыцы займае сваю гэта кніга месца, але калі праз пэўны час прачытала другі раз, то я неяк больш скептычна паставілася да мемуараў, нават пасля прачытала, што навукоўцы кажуць, што ў мемуарах вельмі малы працэнт праўды, бо часам людзі там нейкія фантазіі свае выдаюць. Але, безумоўна, гэта таксама крыніца для разумення Івана, і яна варта дачытання, конечно. Напэўна, магу трошкі сказаць то, што Валера не сказала, і вот она мяне прасіла пра гэта ўзгадаць, пра перазахаванне Івана Луцкевіча. Гэта была тое сімвалічнае перазахаванне, которое было ў Вільнях на Росах. Это была вельмі такая вялікая урачыстасць, якая сабрала вельмі шмат людзей. Прыехала шмат хто з Беларусі прыехалі, і моя была у гэтым абавязак, это было дамовіцца з літоўскімі духоўнымі ўладамі, і у катэдры, у Віленскай катэдры была імша за душу памерлага Івана Луцкевіча, который адпраўляў ксёндз Владислав Чарняўскім, з которым там я дамовілася, ён дзеля гэтага адмыслова прыехаў, каб ушанаваць ягоную памяць. Калі казаць пра музей Івана Луцкевіча, пра тое, што ён сабраў, паводле Антона, там было дзе каля 5000 экспанатаў. Гэта былі вельмі каштоўныя экспанаты ў разуменні нават сучасных музейшчыкаў, тому што ягоная частка экспанатаў, большая частка засталася ў літоўскіх музеях, а штосьці пераехала ў Беларусь. І лёс такі пасля вайны, пасля прыходу савецкай улады, што музей быў расфармаваны, і проста яго падзялілі там без всякай логікі, проста падзялілі паміж дзвюма краінамі. Ёсць такая ідэя даўняя, але пакуль што мы не знаходзім сродкаў для ажыццяўлення зрабіць каталог, што было, што на сённяшні дзень знойдзена ў музеях Літвы і Вільні з тых экспанатаў, которые знаходзіліся у музеі Івана Луцкевіча. А нашы музеі гэта ідэя Сюжука Вітушкі, который у свой час зразумеў, што трэба ратаваць тое, што было гадоў 30 гадоў назад у Вільні у архівах віленскіх беларусаў, і которые там па большасці пасля іх адыходу ў лепшы свет знікала.
І таму вот ідэя стварэння музея была вот якраз палягала ў тым, каб сабраць тое, што яшчэ можна сабраць. На сённяшні дзень у нас ёсць рушнік Юльяны Менке, который такі пакручасты вельмі лёс прайшоў. Вышыты ён быў у Вільні як частка ейнага пасагу. Пасля, калі яна паехала ў Нямецчыну, гэты рушнік паехаў разам з ёй. Пасля ейнай смерці ейная сваячніца пераслала гэты рушнік, у тым ліку ейныя рэчы ў Амерыку сваякам Івана Луцкевіча. Адтуль ён паехаў у Санкт-Петербург, а пасля патрапіў да нас. І зусім недавно мы таксама нам атрымалася выкупіць паштоўку ад маці Івана, которую она прыслала яму ў Вільню 1912 года, і гэта вот для нас такі, напэўна, самы каштоўны на сённяшні дзень экспанат, звязаны з Іваном Луцкевічам, таму што 100%, што ён трымаў гэтую паштоўку ў сваіх руках. Дзякуй, столькі, калі нейкія пытанні, я вам адкажу. Ёсць пытанне, спадарыня Людвіка, ёсць пытанне. Задалі пытанне, дзесьці сустракаў тэзу, што Іван і Антон Луцкевічы былі сябрамі масонскага клубу ў Вільні. Ці так гэта? Так, яны былі, сапраўды належалі да масонскага клубу. Не толькі яны, і Браніслаў Тарашкевіч, это такія часы. Я там, правда, ў масонстве не моцная, я думаю, што вы можете пачытаць, там, здаецца, ёсць інтэрв'ю Сергея Дубаўца, там, дзе ён больш спасылаецца на беларускіх дзеячоў і на хто належаў да масонскай ложы. І яшчэ ёсць пытанне... Так, чакайце, толькі ў мяне так дрэнны гук зараз. Так, ці маецца у музеі Івана Луцкевіча тэкст рэфератаў Івана на Лазанскай канферэнцыі? У нас же ўсё толькі копіі ўсіх дакументаў, таму што арыгіналы яны знаходзяцца звязаныя з Іванам Луцкевічам, частка ў літоўскіх архівах, частка ў менскіх, і копіі у нас дакументаў ёсць. Вот дакладна сказаць, што у нас ёсць гэты даклад, я вам у гэту ж хвіліну не адкажу, але паколькі мы рабілі выставу, прысвечаную Івану да 130-годдзя, ўжо это 15 гадоў, то трэба проста пераглядзець у архівах. Але так вот дакладна сказаць, што яна ёсць, я вот просто не бяру на сёння свае смеласці. Дзякую. Дзякуй. Так, я пытанняў больш не бачу. Дзякуй вялікі. Так, яшчэ хацела Валерія далучыцца, каб падзякаваць. Таксама зараз яе ўключым. Вось, Валерія. Так, я вельмі ўдзячная, што спадарыня Людвіка в апошні момант далучылася, і за ўдакладненне дзякуй. Я яшчэ трошачку магу дадаць пра масонаў. Сапраўды, 1910 год, знакамітая такая масонская ложа «Еднасць альбо лучнасць», якая злучала асноўныя нацыі краю, да? Луцкевічы былі такімі, прытрымліваліся такой ідэі краёўства доўгі час, калі у краі мусіць, адраджэнне ідэі Вялікага княства Літоўска, але шматнацыянальнай ідэі, да, каб у краі роўна развіваліся ўсе народы, ўсе нацыі. І вось гэтая масонская ложа «Еднасць альбо лучнасць», яна злучала асноўныя нацыі краю, не лічачы расейцаў, тому што расейцы ўспрымаліся як акупанты, да? Гэта габрэі, гэта палякі, гэта літоўцы, гэта беларусы. Сапраўды, беларусаў там, у тым ліку і Вацлаў Ластовскі, канешне ж, браты Луцкевічы, і там было 7 чалавек беларусаў. І уласна цяпер, наколькі я ведаю,
вельмі цікавяцца, ну, як бы цяперашнія масоны, яны вельмі паважаюць Івана Луцкевіча, і нават, наколькі я ведаю, адна з беларускіх масонскіх ложаў так і называецца Іван Луцкевіч. Вось гэта так, ну, дадатак. І, уласна, яшчэ, калі мы ўжо пра гэта пракраёўства згадалі, то была канфедэрацыя ВКЛ. Вот якраз запрашаю ўсіх наведаць музей, дзе можна пачытаць вось гэты універсал канфедэрацыі, цяперашні віленскі музей на Віленскай 20, і, уласна, вы пабачыце, што гэты музей знаходзіцца ў былой масонскай капліцы. Вось, так што так, дзякуй вялікі спадарні Людвіцы. Я еще только хотела одно сказать, там вот Валерия показала про кітабы, то сапраўды татары Луцкевіч вельмі шануемы у татараў, і яны нават, у іх ёсць такі тэрмін кітабы Луцкевіча у навуковым значэнні гэтага слова. Дзякуй. Спадарня Лядвіка, тут яшчэ пытанне ў чаце, ці маецца кантакт музею з Галінай Сурмач? З Ганнай Сурмач, напэўна, мелі на ўвазе. Я ведаю, што жыве ў Амерыцы, але кантакту з ёй не маем. Это была дырэктарка архіва дзяржаўнага, але яна вельмі даўно ўжо ў Беларусі не жыве. Дзякую. Пакуль все не разбегліся, я хочу сказаць, што ў нас яшчэ заўтра будзе адна лекцыя «Куды і як зніклі культурніцкія каштоўнасці з Беларусі» з Алексеем Ластоўскім. І это лекцыя вводная для курса, які будзе ў нас таксама з Алексеем Ластоўскім пра беларускую спадчыну ў музеях свету, і мы там трошкі тым ліку паразмаўляем і пра Віленскі музей, і не толькі, пра розныя музеі свету. І таму заўтра ёсць магчымасць далучыцца на такую вводную лекцыю, каб такую некую базовую інфармацыю атрымаць, зразумець, ці цікава вам гэта, і далучыцца потым з намі на курс. Так, і я б хацела яшчэ раз тады падзякаваць Людвікі, спадарні Людвікі, Валеріі. Так, яны ўжо адключыліся, бачу. Дзякую вялікі за цікавую лекцыю. Дзякую вялікі за цікавую лекцыю, за цікавыя факты, і дзякую, што далучыліся і глядзіце нас. Таму, зноў-такі, хто в Беларусі лайкі не ставім, але хто за межамі, ставце лайкі, пішыце каментар пад гэтым стрімам, каб яго пабачыла побольш людзей. Прыходзьце на заўтрашнюю лекцыю, і таксама пішыце в каментарах, якія б яшчэ вам было цікава паслухаць тэмы, з якімі людзьмі мы будзем намагацца шукаць, дамаўляцца і праводзіць такіх адкрытых лекцый больш. Я хочу таксама дадаць, таксама ўсіх запрасіць на курс Алексея Ластоўскага, між іншым, завтра, менавіта ў дзень народзінаў Івана Луцкевіча. Акрамя воднай лекцыі, ён трошачку абяцаў нам штосьці распавесці таксама, як знаўца, пра музей Луцкевіча таксама. Так што вельмі ўсіх запрашаю, таму што сапраўды курс проста неверагодны. Вось калі вы збіраецеся улетку наведаць якую-небудзь сталіцу, пачынаючы ад Вільні альбо Варшавы, таксама гістарычныя сталіцы Кракаў, Каўнас, і альбо Стакгольм, альбо Парыж, альбо Нью-Йорк, вам абавязкова трэба наведаць гэтыя лекцыі Алексея, таму што я лічу, што без гэтых лекцыяў нельга туды ехаць. Сапраўды, скарбы, беларускія скарбы ў музеях свету, і не толькі, дарэчы, в гэтых сталіцах, пра якія я казала, можна пачуць і пра іншыя рэчы. Калі ласка, далучайцеся да гэтага курса. Это, можна сказаць, летні курс, вось падрыхтуе вас да ваших летніх вандровак. Ну і яшчэ хочу нагадаць, што вот я зараз таксама удзельнічаю, што ў нас зараз з кампаніяй «Годна» ідзе курс з Андрэем Хадановічам. Прайшло толькі 2 лекцыі. Унікальны, просто неверагодны курс.
пра беларускую паэзію ў кантэксце сусветнай, дзе мы чытаем і разбіраем творы беларускіх паэтаў, у тым ліку тых паэтаў, якіх падтрымліваў Іван Луцкевіч, так? І яшчэ можна, в прынцыпе, две лекцыі 10, яны запісаныя, і можна далучыцца яшчэ абсалютна спакойна. Так што вот глядзіце на сайце годна, записывайцеся, далучайцеся, і чакаю вас усіх на маіх вандроўках у Вільні. Дзякуй вялікі, да пабачэння. Дзякуй всім яшчэ раз. Жыве Беларусь! Жыве вечна.